Думаеце, Мінск гэта толькі пра строгую архітэктуру і шырокія праспекты? А вось і не. Сёння я пакажу вам два месцы з зусім розным настроем. Там, дзе можна выдохнуць, і там, дзе горад гучыць асабліва ярка. У Мінску ёсць месцы, якія нібыта адказваюць за розныя станы. Адно пра павольныя прагулкі, дзяцінства і атракцыёны. Другое пра рытм, колер, урбаністыку і новы настрой горада. І сёння мы зазірнём адразу ў абодва. Пачнём з месца, якое для многіх мінчукоў звязана з дзяцінствам. Парк Горкага. Гэта нібы маленькі горад у вялікім горадзе з атракцыёнамі, спакойнымі алеямі і адчуваннем, калі можна нікуды не спяшацца. Сюды прыходзяць па-рознае. Хтосьці па эмоцыі і хуткасць на атракцыёнах, хтосьці на звычайную прагулку пад дрэвамі, а для кагосьці гэта проста месца, дзе Мінск раптам становіцца мякчэйшым, цішэйшым і больш асабістым. І ёсць нейкі момант у тым, каб паглядзець на горад не з машыны ці метро, а праз дрэвы, дзіцячы смех і агеньчыкі атракцыёнаў. Тут нават дарослыя ўспамінаюць, што такое простая дзіцячая радасць. Але калі парк Горкага гэта пра спакой і настальгію, то зараз будзе зусім іншы настрой. Пераносімся туды, дзе Мінск не шэпча, а гаворыць гучна. Кастрычніцкая гэта ўжо іншы Мінск, больш смелы, больш каляровы і больш творчы. Тут горад раскрываецца праз кавярні, дворыкі, сцены і дэталі, якія хочацца разглядаць. Калі ў парку Горкага хочацца проста запаволіцца, то на Кастрычніцкай наадварот. Хочацца уключыцца ў гарадскі рытм. Тут лёгка згубіцца не фізічна, а ўражаннямі. Яркія муралы, урбаністычная эстэтыка, пастаяннае адчуванне, што за наступным паваротам будзе яшчэ нешта цікавае. Гэта месца для тых, хто любіць не ідэальны глянцевы горад, а жывы, з характарам, фактурай і энергіяй. Так што, калі хочацца адкрыць Мінск з розных бакоў, проста абярыце настрой. Сёння парк і цішыня, заўтра Кастрычніцкая і гарадскі драйв. З вами была рубрика «Пойдзем» з Карынай Рафеевай. Да сустрэчы ў наступным выпуску!